Прывітанне сябры, гэта Еўрарадыё, я Марыя Вайтовіч, і мы знаходзімся з вами ў Празе. Сітуацыя ў Беларусі вельмі няпростая, і ўсё ж я веру ў перамогу свабоды на гэтай зямлі. Так аднойчы казаў прэзідэнт Чэхіі Вацлаў Гавел, які ў свой час разам са сваімі сябрамі, актывістамі стварыў такую арганізацыю, як Грамадзянская Беларусь. Яе сузаснавальніцай была наша сённяшняя суразмоўніца Анна Шабытова. Яна вядомая праваабаронца, падпісанка Харты 77, якая сёння запрасіла ласкава нас у госці. Гаспадарня Ганна, па-першае, мне вельмі прыемна, што мы з вами нарэшце пазнаёміліся. І яшчэ мне хочацца сказаць, нарэшце мы да вас дабраліся і распытаць пра вашу дзейнасць у ініцыятыве Грамадзянская Беларусь, запытацца, як вы дапамагалі, ці, можа, дапамагаеце беларусам. Але я сябе трошкі прытрымаю і пачну з віншаванняў. Літаральна напрыканцы кастрычніка прэзідэнт Чэхіі Петр Павел узнагародзіў вас ордэнам, які звычайна узнагароджваюць асоб, якія ўнеслі свой моцны ўнёсак у развіццё дэмакратыі, гуманнасці і правоў чалавека. Я думаю, што шмат якім людзям хочацца сёння вас павіншаваць і сказаць дзякуй. І таксама даведацца, як вы прыйшлі да праваабарончай дзейнасці, што на вас паўплывала. Ano, já jsem dostala ten řád, děkuji za blahopřání a řekla bych důležitou věc. V tom vyznamenání mě ocenil prezident za to, co jsem dělala před rokem 89. Дзякуй за віншаванне. Так, я атрымала ордэн і хацела б падкрэсліць адну важную рэч. Гэтай узнагародай прэзідэнт уганараваў мяне за дзейнасць да 89-го года, а таксама за тое, што я рабіла ў галіне правоў чалавека пасля рэвалюцыі. Гэта даволі важна. Мая асабістая гісторыя пачынаецца каля 68-го года, калі мы жылі з вялікай надзеяй і верылі, што будзем будаваць дэмакратычны сацыялізм. На жаль, гэта не спраўдзілася, таму што ў жніўні 68-го ў Чэхаславакію увайшлі войскі 5 краін на чале з Савецкім Саюзам і, можна сказаць, здушылі пражскую вясну. Гэта адбылося не імгненна, а цягнулася нейкі час, але з таго моманту зноў пачалі закручваць гайкі, свабода паступова знікала і сітуацыя ўрэшце стабілізавалася ў выглядзе вельмі непрыемнага рэпрэсіўнага рэжыму. Ten stav jako ustálil na velice nepříjemném, hodně represivním režimu. Sice měl asi možná méně krutou podobu v něčem, než má současný režim v Bělorusku, ale současně jako Магчыма, у чымсьці ён меў не такую жорсткую форму, як сённяшні рэжым у Беларусі, але ў той жа час ён ахопліваў усе сферы жыцця. І я вырашыла, што не буду з гэтым мірыцца. Я расла ў актыўнай сям'і, мой бацька таксама не мірыўся з гэтым, таму мне было прасцей. Я вырашыла, што мушу неяк змагацца. І ўжо ў 71-м годзе гэта прывяло мяне за краты за распаўсюд улётак. У 71-м меліся быць выбары, і тагачасная дзяржаўная ўлада падавала іх як доказ адзінства, маўляў, галасуючы за кандыдатаў нацыянальнага фронту, мы ўсе выкажам сваю згоду з рэжымам, які усталяваўся пасля акупацыі 68-го года. Ува мне гэта выклікала супраціў, таму што я вельмі добра памятала, што людзі з гэтым не згодныя. Хоць яны і маўчалі, мы ведалі, што многія прыстасаваліся ад страху. І мы распаўсюдзілі улётку, асноўным зместам якой было. Выбары – гэта не абавязак, а права. Калі вы хочаце выказаць нязгоду з палітыкай, якая пануе пасля акупацыі, не хадзіце на выбары. Вось так прыблізна гучаў заклік, які мы распаўсюджвалі. Гэта была вялікая акцыя, і пасля яе прыйшлі вялікія рэпрэсіі, якія сталі першым буйным дзяржаўным звядзеннем рахункаў з новаўзніклай пасля жнівеньскай апозіцыяй. Veľké vyrovnání se státu s tou jako nově vznikající opozicí, po srpnovou opozicí. A já jsem skončila
dostala jsem 3 roky vězení, můj tatínek dostal 6,5 roku, bratr 2 roky. А много dalších přátel с нами. Я апынулася за кратамі на 3 гады. Мой тата атрымаў 6,5 гадоў, брат 2 гады. Шмат хто з нашых сяброў трапіў у турмы. На шчасце, я вярнулася раней, мяне вызвалілі праз 25 месяцаў. Так усё пачыналася. Праз паўгода пасля вяртання з турмы я пазнаёмілася са сваім мужам, з якім мы пражылі 47 гадоў. У нас 3 дзяцей і 7 ўнукаў. У яго ўжо таксама быў турэмны досвед. Яго асудзілі па іншай справе яшчэ да нас. Гэта быў працэс супраць студэнцтва, якое пратэставала супраць акупацыі 68-го года і супраць рэжыму, які запанаваў пасля яе. Мы ведалі адно пра аднаго, а пазнаёміўшыся, высветлілі, што ў нас шмат агульнага і даволі хутка пабраліся шлюбам. З таго моманту маё жыццё звязанае з жыццём майго мужа, якога звалі Петер Ул. Я пакінула сваё дзявочае прозвішча. Прозвішчы ў нас былі розныя, але мэта агульная. S životem mého manžela, který se jmenoval Petr Úl. Já jsem si nechala své jméno za Svobodná, takže každý jsme se jmenovali jinak, ale společně jsme o něco usilovali. V roce 77 У 77-м годзе мы падпісалі хартыю 77, нават у снежні 76-го, а апублікаваная яна была ўжо ў 77-м. Мы далучыліся да дзейнасці, якая ўсё больш і больш пашыралася. Можна сказаць, што адным з асноўных напрамкаў быў камітэт абароны ахвяраў несправядлівага пераследу, у рамках якога мы праводзілі маніторынг рэпрэсій супраць тых, хто нейкім чынам праявіў сваю апазіцыйнасць. Камітэт мы заснавалі ў 1978 і да самага 89-го года мы выдавалі заявы. Кожны раз, даведаўшыся пра нейкі выпадак, мы рабілі публікацыю, у якой як мага падрабязней апісвалі дадзеную гісторыю. Мы хадзілі на суды, падтрымлівалі сем'і. Гэта была дэманстрацыя салідарнасці. Мы інфармавалі чэшскую і замежную грамадскасць і праз замежныя радыёстанцыі. Гэта інфармацыя вярталася ў Чехословакію. Hlavně zahraniční veřejnost a prostřednictvím zahraničních rádií se ty informace dostávaly zpátky do Československa. Ось і дарэчы, вы былі, наколькі я памятаю, вось вы ўжо пачалі пра гэта казаць, сакратаркай хартыі 77. А давайте трошкі падрабязней распавядзем пра вось гэты цэнтр чэхаславенскага супраціву. Charta 77 vznikla v roce 77 a podařilo se jí shromáždit velké množství lidí na tu dobu. To je třeba poměřovat těmi možnostmi té doby. Хартыя 77 узнікла ў 77 годзе і ёй удалося згуртаваць вялікую колькасць людзей на той час, бо трэба браць пад увагу магчымасці тых часоў. На самым пачатку пад ёй было 240 подпісаў. Падпісанты паходзілі з самых розных сфераў, да таго часу яны асабліва не сутыкаліся і не ўзаемадзейнічалі. Гэта было як асяроддзе былых камуністаў, якіх выключылі з партыі за пазіцыю пасля 68-го года, так і хрысціянскія колы, і евангелічныя, і каталіцкія, творчыя асяродкі. Дзякуючы хартыі іх удалося аб'яднаць, і ўзнік даволі жывы апазіцыйны рух, у якім мы дзяліліся інфармацыяй пра тое, што адбываецца, і разам стваралі крытычныя дакументы. Хартыя была цікавая тым, што ідэалагічна яна абапіралася на хельсінскія пагадненні, якія прадстаўлялі працэс збліжэння ўсходу з захадам у 70-х гадах і звярталі ўвагу на правы чалавека і грамадзянскія колы. У рамках хельсінскага працэсу існавала надзея на тое, што гэтыя сістэмы могуць зблізіцца і што важным фактарам такога збліжэння можа быць шанаванне правоў чалавека. Se mohou zblížit a že důležitým faktorem v tomto zbližování je, když se budou dodržovat lidská práva. A současně tou dobou taky Československo přistoupilo v rámci jako OSN k 2 významným mezinárodním paktům. Jeden byl pakt o
politických... Разам з тым, Чэхаславакія ў межах ААН далучылася да двух значных міжнародных пактаў. Першым быў пакт аб палітычных і грамадзянскіх правах, а другім пакт аб сацыяльных, эканамічных і культурных правах. Дзяржава ўзяла на сябе абавязательства выконваць гэтыя пакты. І мы ў тэксце харты бралі кожнае з гэтых правоў і казалі: «Дзяржава, ты парушаеш гэтыя правы. Мы готовыя весці дыялог і прыняць сваю частку грамадзянскай адказнасці, каб разам дасягнуць шанавання правоў чалавека». Рэакцыя дзяржаўнай улады была натуральна негатыўнай. Вядома, яны не хацелі ніякага дыялогу. З гледзяшча сённяшняга дня дыялог палягаў у большым ці меншым уціску, але ў доўгатэрміновай перспектыве наша сістэматычная дзейнасць усё ж мела ўплыў на дзяржаўныя органы, хоць яны і не прыйшлі ды не сказалі, што гатовыя весці з намі дыялог. Takže by přišli a řekli, že s náma chtějí vést dialog. Až úplně ke konci, před rokem 89, tam nějaké náznaky byly, ale co je důležité, charta... Пад самы канец незадоўга да 89-го года з'явіліся пэўныя сігналы. Важна згадаць, што ў харты заўсёды было 3 прадстаўнікоў, і яны змяняліся штогод. Час паказаў, што гэта вельмі добрая сістэма, бо гэта была вельмі няпростая праца, і было б цяжка ўвесь час бязменна несці такую адказнасць. Такая сістэма ўтварылася ў працэсе, таму што першымі 3 прадстаўнікамі былі Вацлаў Гавел, прафесар Патачка і прафесар Іржы Гаек. Цягам хіба 2 месяцаў Вацлава Гавела увязнілі, а прафесар Патачка памёр. І застаўся толькі адзін прадстаўнік. Нейкі час Іржы Гаек даваў рады адзін, але ўлетку мы дамовіліся, што нельга пакідаць яго сам-насам з гэтымі абавязкамі, і абралі яшчэ 2 прадстаўнікоў. Тады ж быў уведзены прынцып зменнасці. Гэтага вымагала практыка ў рэакцыі на дзяржаўны ўціск. V tom chartovním společenství dohodli, že to není možné takhle na něm nechat na samotném. Doplnili se další mluvčí a vlastně se zavedl ten princip i toho střídání. Prostě ta praxe si to vynutila a reakce na tu státní represi. Charta vydávala po celou dobu dokumenty, kde mapovala nejrůznější oblasti. Увесь час свайго існавання Хартыя выдавала дакументы з вынікамі маніторынгу самых розных сфераў жыцця. Закраналіся пытанні экалогіі, адукацыі, сацыяльных правоў і шмат якія іншыя. Za mě se třeba vydával dokument o postavení mladé generace. Za mě se reagovalo na katastrofu v Černobylu. Я была прадстаўніцай Хартыі ў 86-м годзе. Тады выйшаў дакумент «Становішча маладога пакалення», а таксама рэакцыя на катастрофу ў Чарнобылі. Мы крытыкавалі чэхаславацкі ўрад за тое, што ён ніяк не інфармаваў грамадзянаў пра аварыю. Мы не маглі прыняць нават элементарных захадаў. Майму сыну тады быў год, стаяла цудоўнае надвор'е, ён цэлымі днямі бавіўся на дварэ, гуляўся ў пяску, напрыклад. Вядома, што пясок паглынае выпраменьванне. І калі б урад своечасова паведаміў пра здарэнне, мы б гэтага не рабілі. Kupovali jsme zeleninu, která mohla být kontaminovaná. Мы куплялі гародніну, якая магла быць радыеактыўнай. Былі і іншыя фактары, пра якія нам зусім не паведамілі, хоць было вядома, што атамнае воблака перасоўвалася па-над Еўропай. Мы не крытыкавалі тое, што здарылася трагедыя, а пазней я вельмі шмат даведалася, як самааддана людзі ратавалі іншых і гэтак далей. Прадметам нашай крытыкі было тое, што нам не паведамілі пра пагрозу для шырокага насельніцтва. Lidi zachraňovali a tak. Ale to, že prostě jsme nebyli informováni o tom nebezpečí, které hrozilo širokému obyvatelstvu a to bylo předmětem naší kritiky. No. Вы крануліся такой цікавай балючай тэмы, так, Чарнобылю. Я яшчэ думаю, добра, гэта быў 86-й год. А якія ўнутраныя і міжнародныя падзеі найбольш натхнялі вас на працу пасля перамогі аксамітнай рэвалюцыі? Jako tím zlomem v roce 89
se dá říct, že byly velice rychle naplněny občanské svobody, občanská práva, právo se svobodně vyjadřovat, shromažďovat, psát, vzdělávat se a to. A já jsem v tu chvíli ani jako nepřemýšlela o tom. Пасля зменаў 89-го года былі вельмі хутка рэалізаваныя грамадзянскія свабоды і правы. Права свабодна выказвацца, права гуртавацца, пісаць, атрымліваць адукацыю. У той момант я нават не разважала пра тое, ці буду я займацца правамі чалавека далей. Так склалася. Калі гаварыць пра ўнутраную сітуацыю, для мяне было вызначальным тое, што на вочы вельмі хутка выйшла праблематычнае становішча ромаў і іх нацыянальнай меншасці. Яны вельмі дыскрымінаваныя, а ў 90-х гадах яны нярэдка былі ахвярамі фізічных нападаў. Часта гэта даходзіла да забойстваў з расійскім матывам. На пачатку 90-х гэта прывяло мяне да ўдзелу ў руху грамадзянскай салідарнасці і цярпімасці, скарочана ГОСТ. Мы далучаліся да акцый пратэсту і звярталі ўвагу на гэтую небяспечную тэндэнцыю. Што тычыцца ўнутранай сітуацыі, то гэтыя першыя імпульсы вярнулі мяне да тэмы правоў чалавека. První podněty, které mě vlastně znovu přivedly jako k lidským právům. A pokud jde o mezinárodní, tak jako já jsem v roce 2004 mě požádali nějací lidé, jestli bych nejela jako bývalá jako disidentka do Běloruska, do Minsku. Што тычыцца міжнароднай дзейнасці, недзе ў 2004 годзе мяне папрасілі, каб я, як былая дысідэнтка, наведала Беларусь, Мінск, ці дакладней нейкі невялікі горад, кіламетраў за 60 ад Мінска. Ляцелі мы натуральна ў Мінск. Там праходзіла канферэнцыя, у якой упершыню бралі ўдзел самыя розныя няўрадавыя арганізацыі з усёй Беларусі. Гэта было не тое, каб забаронена, канферэнцыя была напаўлегальная. Вы лепш ведаеце, якая тады была сітуацыя. Не такая, як да 89-го года, але і зусім свабодная яна таксама не была. У той час вы існавалі ў пэўнай памежнай прасторы. Я ведаю з расповедаў, што тады існаваў важны ліцэй з беларускай мовай, які лічыўся незалежным. Працавала «Вясна», арганізацыя, якая бараніла правы чалавека. Я пагадзілася і паехала туды разам з адным евангелічным святаром, які таксама быў хартыстам. Я нават выступила там с записанием нашей ситуации до 89-го года. Ještě s jedním evangelickým farářem, který byl taky chartista, a měla jsem tam dokonce nějaký příspěvek, kde jsem trochu popisovala tu naši situaci před rokem 89. Недавно jsem na to narazila, na ten text, a byl hrozně učený a nevím, jestli byl jako dobrý. Нядаўна я знайшла тэкст гэтага выступу, ён быў вельмі фармальным. Не ведаю, ці быў ён карысным, сёння я б фармулявала свой выступ інакш. Але ж я паехала. Быў жахлівы мароз, гэта было ў студзені ці лютым. Мы начавалі ў нейкім месцы без належнага ацяплення, нават не ў гатэлі, а ў нейкім інтэрнаце. Я надзела на сябе ўсё, што ў мяне было, каб заснуць. Такія ў нас былі прыгоды. Гэта ўсё, што я памятаю з той паездкі. Але пасля, у сувязі з гэтым, да мяне звярнуўся Вацлаў Гавел, які тады быў прэзідэнтам з прапановай заснаваць арганізацыю, якая будзе больш сістэматычна падтрымліваць беларускую апазіцыю. A jestli bychom nezaložili jako organizaci, která by podporovala systematičtěji белорусскую оппозицию. Итак, я ведаю, что вы стали одной з сузаснавальніц ініцыятывы «Грамадзянская Беларусь». Распавядзіце, вось, калі ласка, увогуле, як яна была заснавана, так і чым займаецца. Takže jako vlastně v tou dobou jsme založili občanské Bělorusko. Nepamatuju si přesně to datum, ale pamatuju si, že tam byl Václav Havel, Karel Schwarzenberg. Оба два už dneska bohužel nežijí. Недзе ў той час мы заснавалі грамадзянскую Беларусь. Дакладнай даты я не памятаю. Я памятаю, што там быў Вацлаў Гавел, Карл Шварценберг, абаіх ужо, на жаль, няма ў жывых. Сярод заснавальнікаў таксама быў Ян Румел, я і сакратар, які нам вельмі дапамагаў з вырашэннем практычных пытанняў.
A tam máte přesně vymezený... Пасля я нейкі час займала высокую пасаду. Парламент абраў мяне упаўнаважанай па правах чалавека Чэхіі. Для гэтай пасады закон канкрэтна вызначае, чым вы можаце, а чым не можаце займацца. Па сутнасці, я мусіла адмовіцца ад свайго грамадзянскага актывізму і выконваць толькі паўнамоцтвы, вызначаныя законам. Мой мандат скончыўся ў 2020 годзе. Неўзабаве мне прапанавалі кандыдатуру ў Сенат. Я яе прыняла, але ў Сенат не прайшла. Я не выйграла тых выбараў, але памятаю, што ў ходзе кампаніі удзельнічала ў акцыях салідарнасці з беларускай апазіцыяй. У той час у Беларусі былі выбары. І я хочу сказаць, што мы з вялікім захапленнем назіралі за упартасцю, з якой людзі штодня вярталіся на пратэсныя дэманстрацыі. Гэта працягвалася шмат тыдняў і стала імпульсам, дзякуючы якому я вярнулася ў кіраўнічую раду грамадзянскай Беларусі. Я памятаю, як у Прагу прыязджала спадарыня Ціханаўская, і мы былі запрошаныя ў Сенат на сустрэчу з ёй. З таго часу я зноў уваходжу ў раду грамадзянскай Беларусі. Pamatuju si taky, že tady byla paní Tichanovská v Praze a byli jsme pozváni do Senátu na nějaké setkání s ní, takže jsme s ní mluvili. A od té doby jsem ve správní radě občanského Běloruska. Дякую. Я ось часам чую, як чэхі сочаць за сітуацыю ў Беларусі, так, што людзі нас там падтрымліваюць, так, але ведаю, што ў беларусу ёсць сёння праблемы ў сувязі з палітычнай сітуацыяй у свеце з легалізацыяй у Чэхіі. Ось што вы думаеце на гэты конт і што рабіць у такой сітуацыі? Jak se dlouhodobě věnuju... Я доўгі час займаюся пытаннямі правоў чалавека і грамадзянскіх правоў. І сапраўды намагаюся аналізаваць і не абагульняць. Я ведаю, што рэпрэсіўныя захады стасоўна беларускіх грамадзянаў і грамадзянаў Расіі звязаныя з вайной Расіі супраць Украіны і з падтрымкай рэжыму Пуціна з боку рэжыму Лукашэнкі. Але з чэшскай абмежавальнай палітыкай я не згодная. Зразумела, што неабходна больш грунтоўна правяраць асобных людзей, але асабіста я не падтрымліваю гэты рэпрэсіўны падыход. Я не ва ўсіх аспектах згодная з чэшскім урадам. Neschvaluji. Já prostě nesouhlasím ve všech aspektech s českou vládou. Ладно, мы ўсе разумеем сітуацыю вось у свеце. Як вы лічыце ўвогуле, як за апошнія годы змянілася роля журналістаў, роля СМІ увогуле ва ўсім свеце, калі думаць, да, што адбываецца, і ў прыватнасці беларускіх дэмакратычных незалежных СМІ, якія вымушаны сёння працаваць за мяжой? Já si uvědomuji velmi, že situace v roce 20 si v Bělorusku výrazně zhoršila proti situaci předtím, byť předtím nebyla dobrá. Ale řekla bych, že... Я вельмі добра усведамляю, што ў параўнанні з ранейшымі часамі ў 2020 годзе сітуацыя ў Беларусі моцна пагоршылася, хоць і да таго яна добрай не была. Пасля 2020 года можна казаць, што яна катастрафічная, таму што шмат людзей сядзіць у турмах, шмат хто з'ехаў. Рэжым цісне з такой сілай, што людзі значна больш баяцца. Інфармацыя, асабліва ў такім становішчы, вельмі важная. І мне не падабаецца, што ўвага да Беларусі з боку замежных СМІ, уключна з чэшскімі, значна знізілася. Яны пераключыліся на вайну ва ўкраіне, і шмат якія факты засталіся невядомымі. У самым агульным бачанні Беларусь успрымаецца як саюзнік Расіі, а ў звычайных людзей няма інфармацыі, і таму яны не разумеюць, што там застаюцца рэшткі грамадзянскай супольнасці, што там ёсць людзі, якія пакутуюць ад дыктатуры Лукашэнкі. Гэта вядомы інфармацыйны правал і вынік усіх гэтых падзеяў. Diktaturou Lukašenkovou. A to je samozřejmě vlastně takový handicap. Je to holt výsledek těch událostí, no.
Сёння факультэт журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта пераўтварыўся ў такое нейкае гняздо прапаганды. Але я упэўнена, што ў Беларусі сярод гэтых мільёнаў беларусаў ёсць людзі, падлеткі, якія мараць аднойчы стаць сапраўднымі журналістамі і мараць даносіць да людзей праўду. Як вы думаеце, як ім працаваць ва ўмовах жыцця ў Беларусі, такога вельмі жорсткага, таталітарнага, дзе за ўсім сочаць, ну і гэта далей. Ці гэта ўвогуле магчыма? I když určitě ta současná studium žurnalistiky jako v Bělorusku není kvalitní, tak přece jenom je to nějaký jako vzdělání, to je. A i v Československu Няма сумневаў, што на сёння журналісцкая адукацыя ў Беларусі няякасная. І ўсё ж гэта адукацыя. У Чэхаславакіі афіцыйная журналістыка таксама існавала. На журналістаў вучыліся людзі, якія пасля лістападу 89-го года пачалі працаваць у СМІ і на хаду засвойвалі якасную і незалежную журналісцкую працу. Акрамя гэтага, увесь гэты час існавала незалежная журналістыка. У межах хартыі, пра якую я ўжо казала, мой муж і я разам з ім вельмі актыўна займаліся распаўсюдам інфармацыі. Мы выдавалі бюлетэнь, які выходзіў 12 гадоў і называўся «Інфармацыя пра хартыю». Ён выходзіў штомесяц, пад канец нават часцей, раз на 3 тыдні, а ў самым канцы раз на 2 тыдні. У ім мы паведамлялі пра падзеі нашага незалежніцкага асяроддзя і нашыя публікацыі нейкім чынам дапаўнялі афіцыйную інфармацыю. Z toho nezávislého světa, takže se to nějakým způsobem doplňovalo s těma oficiálníma informacemi a ty informace jsme posílali do zahraničí nejrůznějšími kanály, ke konci už často telefonicky. Мы адпраўлялі свае навіны за мяжу па самых розных каналах. Вельмі часта па тэлефоне яны вярталіся сюды, дзякуючы Радыё Свабода і Голасу Амерыкі, якія мелі ў Чэхаславакіі шырэйшую аўдыторыю. У апошнім годзе мы разам з польскай і венгерскай апазіцыяй заснавалі ўсходнееўрапейскае інфармацыйнае агенцтва. Мы выдавалі навіны з гэтых краінаў, у нас была нейкая інфармацыя з Савецкага Саюзу, з ГДР, мы паведамлялі пра апазіцыйныя рухі ў гэтых краінах. Мы, натуральна, не маглі ахапіць усе сферы жыцця. У нашым фокусе было тое, што не гучала ў афіцыйных СМІ. Kterou přináší život. Zaměřovali jsme se na to, co právě ty oficiální média nepřinášela. І такім можа быць шлях людзей, якія здолеюць выйсці за ўсталяваныя межы, выкарыстаць адукацыю і займацца незалежнай журналістыкай у Беларусі ў нейкай галіне. Вядома, гэта рызыкоўны шлях. Мой муж быў пасля асуджаны яшчэ на 5 гадоў, ale ён ёсць. Je to samozřejmě riskantní cesta. Jako můj muž byl zavřený ještě pak znovu 5 let, takže jako, ale je to cesta. Дзякуй вялікі. Як вы думаеце, вось вы кажаце, што сочыце за сітуацыю ў Беларусі, якія глобальныя змены адбыліся з беларусамі, так і ў Беларусі пасля 2020 года? Можна распавесці, мабыць, нават апіраючыся пра свой досвід жыцця пасля 68 года ў Чехословакii. Jako, já myslím, že v tuto chvíli jako je asi ta situace pro běloruskou společnost velmi obtížná, protože skutečně po tom 20. roce У дадзены момант відавочна, што беларускае грамадства знаходзіцца ў вельмі складаным становішчы, бо пасля 2020 года сітуацыя моцна пагоршылася. Процьма людзей сядзіць за кратамі, напрыклад, Марыя Калеснікава і шмат іншых. Ствараецца ўражанне, што жыццё спынілася. Па-мойму, з гэтым нельга мірыцца. Вы будзеце заўважаць, што людзі пачнуць усталёўваць новыя кантакты, будуць узнікаць новыя шансы і новыя групы. Яны будуць займацца рознай непрыемнай для рэжыму дзейнасцю, якая будзе нейкім чынам набліжаць імгненне, калі ўсё зменіцца. У кожнай дыктатуры так адбываецца. Людзі набяруцца адвагі і пачнуць нейкім чынам арганізоўвацца, нешта рабіць. Але што канкрэтна гэта будзе? Я не
ведаю, у кожнага грамадства свой шлях. Чалавечая вынаходлівасць мае вялікую сілу, таму я веру, што лепшыя часы наперадзе. Vždycky jinak, ale ta lidská vynalezavost je velká, takže já věřím, že lepší časy přijdou. Спадарня Анна, вось з улікам вашага досведу, скажыце, калі ласка, якія змены вы хацелі б пабачыць у Беларусі ў бліжэйшыя годы і наколькі вы ацэньваеце шансы аднаўлення дэмакратыі і свабоды ў Беларусі? Ty věci se těžko odhadují, ale co se dá říct je podle mě jako taková trvalá pravda, že lidi se nesmíří s diktaturou navždycky. Nesmíří prostě a budou proti ní něco dělat. A pôjde nejaký тлак ze зdola. Гэта вельмі цяжка прадказваць. Але можна выказаць універсальную ісціну. Людзі не змірацца з дыктатурай назаўжды, так ці інакш будуць з ёй змагацца, з'явіцца нейкі ціск знізу. Могуць узнікнуць і нейкія міжнародныя фактары, якія паскораць гэты працэс. Тады можа адбыцца рэзкая змена, якая адштурхнецца ад таго, што ўжо існуе ў грамадстве. Напрыклад, мы не ведаем, як скончыцца вайна Расіі супраць Украіны, але гэта адзін з фактараў, які мог бы нейкім чынам паўплываць на падзеі ў Беларусі. Ale to je třeba oblast, kde se může projevovat nějaké jako opoziční myšlení, protože a je to něco, co... Я мяркую, што значная частка беларускага грамадства падтрымлівае украінцаў. Несумненна, не ўсе, але гэтая сфера, дзе можа праяўляцца нейкая апазіцыйнасць. І гэта важна. З міжнародных даследаванняў вядома, што нягледзячы на тое, што Лукашенко даволі верны слуга Масквы, ён усё ж не прымае рашэнні наўпрост уступіць у вайну. Пры гэтым можна меркаваць, што яго да гэтага заклікалі. Па-мойму, ён разумее, што гэта не толькі не атрымала падтрымкі большасці беларусаў, але магло быць контрпрадуктыўным з пункту гледжання ягонага інтарэсу дыктатуры. Veľmi kontraproduktivně z jeho jako pohledu a z jeho zájmu, ze zájmu té diktatury. Takže myslím si, že hodně jako je... Я думаю, што лёс Беларусі вельмі шчыльна звязаны з лёсам Украіны і Расіі, хоць вы, магчыма, былі правы, калі б гэта было інакш. Гэтая повязь існуе. Я спадзяюся, што ўсе тры грамадствы ў будучым будуць развівацца інакш, чым цяпер, бо ў іх жывуць нармальныя людзі, якія гэтага заслугоўваюць. Než teď, protože ve všech žijí prostě normální lidi, kteří si to zaslouží. Дзякую. Апошняе пытанне з улікам свайго досведу. Як вы лічыце, наколькі важна ахоўваць так памяць пра тыя падзеі, ахвяры, якія былі ў мінулым? Jako znát historii je vždycky velmi důležité, ale i bez znalosti historie podle mě lidi... Веданне гісторыі заўсёды вельмі важнае, але і без ведання гісторыі ў людзей ёсць моцная патрэба свабоды. Па-мойму, гэта базавая чалавечая патрэба мець пэўную ступень свабоды. Вывучэнне гісторыі і погляд назад заўсёды можа даваць сілу. Мы бачым, што ніводная дыктатура не існуе вечна. Кожная калі-небудзь сканчаецца. Некаторыя праіснавалі даўжэй, некаторыя карацей. Утрымацца ва ўладзе сілай, калі ў вас няма згоды і кансэнсусу у грамадстве, можна толькі на нейкі час. На штыках немагчыма утрымлівацца вечна. Podporu obyvatelstva lze jen po určitou dobu. Nedá se vládnout na bodácích trvale. Jo?